Ізноў на тыя ж граблі. Праблемы з бяспекай у асяродку беларускіх дэмакратычных сілаў відавочныя даўно. Аднак і цяпер мы не бачым якіх-кольвек сур'ёзных захадаў, каб тыя праблемы пераадолець. Падчас семінару па бяспецы ў беларускім моладзевым хабе да зум-канферэнцыі падключыўся КДБшнік. Гэта стала магчыма з-за таго, што лукашэнкаўскія спецслужбы, як кажуць, цэлы год маніпулявалі эміграваўшым летась у Польшчу актывістам БХД з Магілёву і чальцом каардынацыйнай рады Олегам Аксёнавым. Сам спадар Аксёнаў з'явіцца ў нашай студыі праз момант. Пытанняў вельмі шмат, а прапагандысты пакуль хваляцца поспехам звычайнага разводу. Паводле версіі прапагандыстаў АНТ, КДБшнікі пад выглядам супрацоўніка падліковай палаты Еўразвязу год таму прапанавалі Олегу Аксёнаву вакансію. Маўляў, трэба папрацаваць пазаштатным аўдытарам палаты, а менавіта здабываць інфармацыю пра тое, наколькі мэтава беларускія дэмакратычныя структуры за мяжой выкарыстоўваюць еўрапейскія гранты. Олег згаджаецца, адпраўляе рэзюмэ, яго запрашаюць на трэнінг у Zoom. Тое, што так званая вучоба чамусьці праходзіць на расійскай мове, мужчыну не спыняе. Какие мероприятия, какого плана интересуют? Политические, общественные, культурные. Цягам года Аксёнаў наведвае мерапрыемствы дэмакратычных сілаў і дасылае здабытую інфармацыю быццам бы ў падліковую палату Еўразвязу, а насамрэч у КДБ. За справаздачы ён атрымоўвае ганарары. Гэты сцэнар выкрылі самыя КДБшнікі напярэдадні. У беларускім моладзевым хабе ў Варшаве быў арганізаваны семінар у справе бяспекі, дзе сярод іншых павінен быў выступіць прадстаўнік той самай падліковай палаты. Аднак замест яго ў зуме з'явіўся намеснік начальніка следчага ўпраўлення КДБ Константин Бычак, які публічна падзякаваў Аксёнаву за супрацу і стаў пагражаць прысутным. Самым благоразумным с вашей стороны будет явиться с повинной в компетентные органы и покаяться. Раней у сцэнар аператыўных гульняў лукашэнкаўскіх КДБшнікаў і прапагандыстаў трапляла яшчэ адна сябра каардынацыйнай рады Вольга Кавалькова. Ёй прапанавалі фінансаванне ў тым выпадку, калі яна пагодзіцца стаць новым тварам беларускай апазіцыі, а ў выпадку палітычнага трыумфу падзеліцца з расейцамі беларускімі прадпрыемствамі. Прынамсі, гэтак выглядала тая размова ў версіі прапагандыстаў. Прапагандысты зрабілі заяўку напярэдадні. У гэтыя хвіліны адбываецца эфір на ОНТ і мае быць яшчэ больш матэрыялаў. А ў нашай студыі сябра каардынацыйнай рады спадар Олег Аксёнаў і герой гэтых матэрыялаў. Вітаю. Дзень добрый. Спадару Олег, герой матэрыялаў, агент КДБ, інфарматар, хто? Ну, ведаеце, хутчэй за ўсё чалавек, які дапусціў у сваёй дзейнасці неуважлівасць да тых прапаноў, якія атрымліваў. І такім чынам патрапіў у гэтую пастку. Вас проста развялі? Так, то быў развод. Цягам года, як яны кажуць? Да, фактычна, з канца мінулага года. Ці вы адчуваеце ў гэтай сітуацыі сябе ў якасці ахвяры, ці ўсё ж такі абдумалі, бо, напэўна, 24 апошнія гадзіны былі вельмі ў вас неспакойныя і ўсё гэта абдумваеце. Ці адчуваеце, што таксама ёсць і уласная віна? Так, 100%. Яшчэ раз кажу, гэта моя неуважлівасць. Зараз, калі вяртаючыся назад, то за гэты час ужо знайшоў 4 такіх моманты, па якіх можна было здагадацца, што штось нечыста, і пры больш дакладнай праверкі і ацэнкі тых прапаноў, якія прыходзілі, можна было зразумець і зрабіць высновы. Таму у вас не ўзнікла пытанняў цягам гэтага году, калі ў прапагандзе, напрыклад, нават у заяўцы матэрыялу гучыць гэты момант. Збірайце матэрыялы, якія б дыскрэдытавалі дэмакратычныя сілы. Гэта сігнал. Справа ў тым, што тое, што прагучала ўчора в эфірі, частка проста хлусня. Там взяты сапраўдныя моманты,
справаздачы, сапраўдная, так сказаць, супраца. Гэта тыя справаздачы, якія вы пісалі? Да, я захапіў з сабой некалькі, каб зачытаць і паказаць, што насамрэч адбывалася. Колькі было такіх справаздачаў? Якога кшталту? 5 справаздач такіх. Яны кажуць, што пра 4 яны гавораць, але ў сённяшнім матэрыяле мае быць значна больш. Не. 5 гэтых самых, 5 справаздач было. Ці вы, як Так, чалавек з вялікім досведам, будучы ў палітыцы і ў Беларусі, не бачылі, што гэта почерк КДБ? Пісанне справаздачаў – гэта тыповыя КДБшныя механізмы. Ну, ведаеце, Што зацьміла? Я ведаю, як працуюць аўдытары еўразвязаўскія, то сапраўды... Як КДБшнікі? Не, сапраўды было падобна. Вось гэты аркуш, тыя пытанні, якія тут пазначаны, яны тычацца фінансавай дзейнасці больш. Аб чым і была размова напярэдадні. У пачатку у мяне быў шэраг сустрэч з сапраўднымі еўрадэпутатамі. Вось адна з гэтых размоў, адна з гэтых сустрэч была выкарыстана для гэтай аперацыі, скажем так. Чалавек, які патэлефанаваў, прадставіўся нібыта по рэкамендацыі ад гэтага еўрадэпутата. Вось, і далей пайшла размова пра тое, што вось мы вам прапануем працу, альбо перад гэтым трэба прайсці некалькі тэставых заданняў. Было распаведзена, якім чынам гэта будзе праходзіць, вось, што патрабуецца. Ну і напрыканцы трэба было ўжо прымаць рашэнне аб тым, што вось сапраўды будзе прапанована праца, і пераходзіць на гэту працу. Праца пісаць, мякка кажучы, даносы. Ну, я не думаю, што гэта выглядае... Можна называць гэта аўдытам, але гэта даносы. Ці даносы, як вы кажаце, як яны кажуць, у гэту камісію еўразвязу ці ў КДБ, але сутнасць тая ж. Чаму вы аказаліся гатовымі на пісанне гэтых рэчаў? Яшчэ раз скажу, размова ішла не пра даносы, а пра аўдыт. Аўдыт гэта... Аўдыт, які выглядае як даносы. Вызначэнне, як сказаць, правільнасці выкарыстання выдзеленых сродкаў. Гэта нармалёвая практыка, яна праходзіць усюду. І падчас сваёй дзейнасці Беларусі я таксама з гэтым сутыкаўся, прыязджалі аўдыты, так што гэта абсалютна нармалёва і не выклікае ніякіх падазраў. Калі цікава, я магу зачытаць вось адзін з гэтых так званых адчётаў. 2.07.23 Варшава, Дольны касцёл, пляц трох крыжоў. Арганізатар мерапрыемства. Ініцыятыўная група. Далей ідзе пералік ініцыятыўнай групы. Віталій Макаренко, Анатолій Фёдораў, Дмітрий Салаўёў, Олег Аксёнаў. Я таксама быў арганізатарам гэтага мерапрыемства, таму я... Ну, то як вы можаце быць аўдытарам і арганізатарам? І тут не канфлікт інтарэсаў, ці не ўзнікае тут таксама пытанне? Тут, яшчэ раз скажу, шэраг такіх момантаў, на якія трэба было звярнуць увагу, яны, конечно, існуюць. Але ж на той час гэта не бачылася. Цягам года вы не заўважылі нічога падазронага? Не, па-першае, гэта ж былі мерапрыемствы там месяц, потым мог прайсці 1,5-2 месяца. Наступнае такім чынам. Гэта не было там запар, усё гэта. А можа, вы не хацелі заўважаць, бо атрымлівалі проста добры заробак? На той час ніякага заробка я не атрымліваў. Калі вы атрымалі першую суму? Першая сума, дакладна зараз не адкажу, но яна была зусім недаўна. Гэта была, як, скажем так, аплата таго, што было зроблена папярэдня. А да гэтага проста ішлі размовы пра тое, што ну да, вось мы зафіксавалі, добра, ёсць там памылкі. Ну, на якую суму вы напісалі справаздачы ў КДБ? 250 еўра па 50 еўра за справаздачу. Вельмі непрыемныя сёння грошы. Вельмі непрыемныя сёння для вас гэтыя грошы? Ну, гэтыя грошы пайшлі на справу, на працу, так што... Але ж, ну да, конечно.
Ведаеце, Александр Калі- Лукашенко таксама шмат крывёй зарабляе грошай, кажа, што ідуць на справу, то можна і так падыходзіць да гэтага. Ці справа Вольгі Кавальковай, калі на БТ ужо з'явіўся рэпартаж, дзе прапагандыстка перапраналася і па сутнасці зрабіла той жа самы трык, як з вамі. Не запалілася чырвоная лямпачка для вас? Не, шчыра кажучы, не запалілася, бо на той момант быў заняты працай, рыхтаваўся вось да гэтага семінара, які павінен быў адбыцца, а гэта павінна была быць... Семінар па бяспецы, дзе з'явіўся Да. КДБшнік? Да, гэта павінна была быць серыя семінараў, таму падрыхтоўка патрабавала сур'ёзнае дамаганняў. Ну, вельмі сур'ёзна, як бачна, атрымалася, бо з'явіўся у гэтай сітуацыі намеснік старшыні следчага ўправлення КДБ Канстанцін Бычок у вас на семінары. Вельмі сур'ёзна падрыхтаваліся. Да. Ёсць такое. Што ў гэтай сітуацыі атрымліваецца, што гэтыя семінары па бяспецы гэта прафанацыя? Семінары бяспецы гэта першы семінар па бяспецы. Такія семінары патрэбны і абавязкова будуць ладзіцца, таму што вось такі прыклад можна лічыць гэта як практычнае пасобе да гэтага семінара. Для вас вельмі каштоўнае гэта практычнае... Да, для мяне гэта вельмі каштоўнае, таму што вельмі шмат укладзена і вельмі шмат зараз перажыта. Ці сёння у вас ёсць шкадаванне, што па сутнасці вы шкодзілі беларускім справам? Ці ўзнікае такая думка? Абсалютна не, таму што калі вы паглядзіце далей гэту справаздачу, то тут няма абсалютна нічога, як і ў астатніх, што выходзіла б за межы публічнасці. Усе тыя матэрыялы, усе тыя дадзеныя, якія тут прапісаны, яны фактычна ўсе прайшлі праз сродкі масавай інфармацыі. Гэта было адчыненае мерапрыемства, ніякіх дадзеных... Калі вы нам дасце гэтыя справаздачы, я ахвоча іх вазьму дзеля таго, каб размясціць у нашых тэлеграм-каналах, на нашых рэсурсах. Альбо фотаздымкі зробім пасля эфіру дзеля таго, каб... Калі цікава, да, калі ласка. Гэтыя справаздачы зрабіць публічнымі, абавязкова гэта зробім, канешне ж. Але таксама за гэтыя справаздачы трэба памятаць, вы ўсё ж такі атрымалі грошы. З якіх рахункаў ці рахунку прыходзілі гэтыя сродкі? На дадзены момант я не магу адказаць на гэта пытанне, бо гэта пытанне зараз адпаведных службаў. Службаў польскіх? Прабачце, так. А што тычыцца таго, што гавораць прапагандысты, што вельмі шмат таксама не толькі гэтых справаздачаў, але дыктафонных запісаў, якія яны маюць. Вы пісалі гэтыя сустрэчы, спатканні, размовы на дыктафон і перадавалі па сутнасці ў КДБ. Гэта якраз тая частка, якая адносіцца да абсалютнай хлусні. Ніякага дыктафону ў мяне ніколі не было, я ніколі нікога не То бок прапаганда нічога не мае? Абсалютна. Значыцца, размова можа ісці толькі пра мае размовы з так званым Андрэем, які быў прадстаўніком для мяне. І быў турам. Для мяне ён быў прадстаўнік камісіі Еўразвяза по фінансавых пытаннях. Але фізічна прапагандыст тур? Так, як высветлілася. То бок ваша тая інфармацыя, якая ішла ад вас, гэта тое, што ёсць у гэтых справаздачах і ў размовах. Так, у размовах фактычна амаль нічога. У размовах абмеркавалася толькі, што былі размовы, дзе ставілася ўвагу, што няма фінансавай інфармацыі, бо у тых пунктах, якія тычацца фінансавай інфармацыі, звычайна пісалася вось такім чынам. Звестак не маю, бо сапраўды я не меў звестак, я прыходзіў на мерапрыемства. А можа, па гэтаму прапаганда і вырашыла зліць вас таксама, бо, па сутнасці, вы не прыносілі ніякай інфармацыі, а трэба было... Хутчэй за ўсё так. І плаціць яшчэ. У мяне таксама ўзнікае пытанне. То бок той матэрыял, які, можа, у гэтыя хвіліны нават ідзе на ОНТ, ці ў тым матэрыяле не прагучыць ніякіх дыктафонных запісаў, перададзеных вамі? Яшчэ раз адказна кажу, што ніякага дыктафона ў мяне ніколі не было, я ім не карыстаюся.
Усё, што было зроблена з дапамогай тэлефона, гэта некалькі здымкаў зала на адным з паседжанняў са спіны. То трэба было пацвердзіць, паказаць фотаздымкам, каб можна было палічыць колькасць людзей, колькі прысутнічала ў зале. Яшчэ раз кажу, я звяртаў увагу ў гэтых адчётах. Твары людзей... Не. Твары людзей патраплялі толькі тых, хто быў уперадзе. Але ж на гэтым мерапрыемстве, другое мерапрыемства, гэта прэс-канферэнцыя. Усе іх твары, яны прайшлі праз... Таксама яны, прапагандысты, агучваюць цэлы спіс прозвішчаў тых людзей, якія хадзілі на мерапрыемствы. І кажуць, што маюць гэты спіс нібыта дзякуючы вам. Вось першы спіс я вам ужо зачытаў. Тым ліку і маё прозвішча. Ён у вольным доступе праз усе сродкі масавай інфармацыі. Тое, што другое мерапрыемства, прэс-канферэнцыя, таксама спіс гэтых людзей у агульным доступе. Так што ніякай карысці фактычнай. Спадару Олег, ці сёння з перспектывы таго, што здарылася, вы нічога не жадаеце сказаць тым людзям, якім маглі нашкодзіць сваімі дзеяннямі? Ну, па-першае, я испытываю, конечно, адчуваю маральную адказнасць за гэта. Але ж яшчэ раз звяртаю увагі, што прамой шкоды нікому я не прынёс. А дэмакратычным сілам, а дэмакратычнаму руху, а беларусам у эміграцыі. Таму як глядзяць беларусы ў Беларусі на гэта на ўсё? Ведаеце, яшчэ патрэбен час, каб усё гэта ўспрыняць, прапусціць ужо на больш спакойны розум. То бок словаў прабачэння не будзе. Слова прабачэння я прынёс учора тым людзям, якія знаходзіліся в аўдыторыі. Далей я не думаю, што гэта патрэбна. Можна зрабіў для сябе высновы. Я бачу шмат зваротаў да сябе. Сёння тэлефон працуе цэлы дзень без перадыху. Тыя людзі, якія з'яўляюцца сапраўды сябрамі-паплечнікамі, яны ўсё добра зразумелі. Ці гэтыя разводы і Ольгі Кавальковай, і ваш павінен азначаць і для вас, і для Кавальковай канец у палітыцы? Была такая думка учора, была думка больш глыбокая, насамрэч. Але ж тыя людзі, якія працуюць са мной, якія мне давяряюць, пераканалі ў тым, што не, гэта будзе падарунак для тых... То бок вы застаецесь у каардынацыйнай радзе і будзеце туды абірацца зноў? Па-першае, я ад пачатку хацеў сказаць, што я не з'яўляюся сябрам каардынацыйнай рады. Я не маю да ніякага дачынення. Гэта памылка. А будзеце туды абірацца? Не, не збіраюся. То бок... Я займаюся крышачку іншымі справамі. Вось я з'яўляюся сябрам аргкамітэта па стварэнню нацыянальна-дэмакратычнай платформы. Палітсавет адбудзецца паседжанне некалькі дзён наперад. Вось, але ж ужо ўсе высказаліся. Дзякую перадусім за тое, што вы таксама выказаліся ў нас і не пабаяліся прыйсці ў гэтую студыю. Бо гэта вельмі істотна і вельмі важна не хавацца таксама ад публічных пытанняў і ацэнак. Олег Аксёнаў, госцем у нас у тыдні. Вельмі ўдзячны за магчымасць з такога эфіру. Дзякуй вялікі. Дзякую.